Што адбываецца? Ці сапраўды польскія правыя прапануюць этнічныя чысткі ў дзяржаўнай адміністрацыі Польшчы? Што агулам хаваецца за шакуючымі прапановамі Przemysława Czarnka і іншых правых палітыкаў? Грамадзянская кааліцыя абвесціла кандыдатку на прэзідэнтку Кракава, але зрабіла гэта фатальна дрэнна. А таксама віншуем прэзідэнта Караля Наўроцкага з новым рэкордам. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы за мізном Максіма Кірыл, і мы абмяркоўваем польскую палітыку. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод зроблена 10 дае зніжку 10%. Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам зроблена сырок у падарунак. Калі шчыра, пра тое, пра што мы зараз паразмаўляем, я да апошняга хацеў верыць, што гэта згенеравана штучнай інтэлігенцыяй. Усё пачалося са словаў віцэ-міністра Польшчы, які сказаў нешта, ты зараз распавядзеш больш падрабязна, я пакуль буду так магічна, што не спадабалася правым палітыкам. Ну, і агулам можна сказаць, што словы сапраўды былі недакладныя ў гэты кантэкст часу, але ўсё ж такі прапанова правяраць этнічнае паходжанне не ведаю, палітыкаў, людзей, якія працуюць на польскую дзяржаву. Што адбываецца? Што такога сказаў віцэ-міністр? Апошні тыдзень быў неверагодна насычаны на вельмі гучныя прапановы, якія гучалі з вуснаў прадстаўнікоў правага боку польскай палітычнай сцэны. Трыгерам вельмі моцным менавіта гэтых прапановаў былі словы віцэ-міністра навукі і вышэйшай адукацыі Анджэя Шэптыцкага. Спадар Анджэй у інтэрв'ю у адным з падкастаў на радыё сказаў пра тое, што дзеянні украінскай паўстанчай арміі, то бок УПА, у 40-е гады мала чым адрозніваліся ад дзеянняў некаторых прадстаўнікоў арміі краёвай, то бок польскай арміі краёвай, так? Усё гэта тычылася, канешне ж, таго спору, які цягам апошніх тыдняў, ён трывае, здаецца, заўсёды, але ў апошнія тыдні ён неверагодна моцна ізноўку разгарэўся. Так і повадам для ўсяго гэтага было тое, што Владзімір Зеленскі так назваў адзін з батальёнаў ЗСУ, так, Узброеных сіл Украіны іменем героя УПА. Так, і вось гэты пажар разгарэўся з новай сілай. І гэтыя словы, якія сказаў Анджэй Шэптыцкі, яны проста неверагодна выдатнейша трафілі менавіта на такі падатны грунт, калі ўсё грамадства ўжо разагрэтае, спор у інтэрнэце проста ўжо перайшоў усе межы дазволенага, недазволенага, проста нейкай культуры і банальнага здаровага сэнсу, так? І на фоне ўсяго гэтага пасыпаліся новыя прапановы, якія пачалі гучаць з вуснаў вельмі прамінентных, як кажуць па-польску, то бок вядомых, знаных і папулярных палітыкаў розных палітычных партый. Вось перад палітыкамі. А агулам, ці сапраўды здарылася так, што польскае грамадства абурылася на гэтыя словы? Якая была рэакцыя? Канешне, рэакцыя была вельмі жорсткая, так, бо трэба разумець, дарэчы, я калі думаю пра розныя такія рэчы, здараецца вельмі цікавае адчуванне, так, бо я ўсё ж такі, я беларус, і лічу сябе беларусам, пры гэтым я ўсё сваё дарослае жыццё жыву ў Польшчы, і ментальна я паляк, у сэнсе ментальным, як жыхар гэтай краіны, так я выдатнейша разумею, пра што ідзе гаворка палякам. Калі здарылася вось гэтая сітуацыя з тым, што зрабіў Владзімір Зеленскі, так, то я бачыў нават сярод свайго найбліжэйшага асяроддзя, блізкага кола маіх сяброў, знаёмых, што іх гэта забалела вельмі і неверагодна
моцна, так. І калі перад камерамі да мікрафону дайшоў віцэ-міністр, то бок член ураду польскага, які сказаў, што гэта параўнаў дзве гэтыя трагічныя сітуацыі, скажем так, якія адбываліся там 80 гадоў таму, то палякаў гэта абурыла проста неверагодна моцна. І калі паглядзець на тое, што адбывалася ў інтэрнэце, напрыклад, калі Владзімир Зеленскі абвесціў пра сваё рашэнне, то там, здаецца, амаль што 99% каментароў у інтэрнэце былі звязаны з моцным, неверагодна моцным абурэннем. Сярод палякаў. То бок бачна, што гэта проста амаль што аднагалосна, так? І тое ж самае у выпадку са словамі гэтага віцэ-міністра. Тут таксама большасць каментароў усё ж таки была аб тым, што так казаць не трэба. І тут я пагаджуся з тым, што Анджэй Шэптыцкі, ён палітык. Ён палітык. І трэба разумець, што ты кажаш, як ты кажаш, і ў якім кантэксце, і які таймінг таксама, так? Тут гэта проста неверагодна моцна не дапамагло у супакаенні гэтых настрояў і толькі, скажем так, даліло алею ў агонь гэтага пажару. Слухай, а перад тым, як перайдзем да слова палітыкаў, бо там ёсць што абмяркоўваць, дапамажы зразумець кантэкст. Усё ж такі, што менавіта параўноўваў гэты віцэ-міністр Шэптыцкі? То бок пра Валынь, окей, мы плюс-мінус можам разумець агульны кантэкст, што там была... Трэба казаць прама, там была разня. Дастаткова пачытаць у інтэрнэце, інфармацыі вельмі шмат пра гэта, і трэба называць рэчы сваімі імёнамі, гэта была разня. Польская дзяржава лічыць гэта таксама і генацыдам. Ўсё ж такі, прабачце, але маштаб трагедыі быў неверагодна вялікі, там было, як мінімум, здаецца, 100 000 чалавек загінулых, пры гэтым загінулі сем'і з дзецьмі, старыкі, жанчыны, проста ўсе. І ў дадзены момант, дарэчы, так, трываюць эксгумацыі, так, нарэшце, якія распачаліся, бо я таксама лічу, што гэтыя ахвяры заслугоўваюць на адпаведнае пахаванне, адпаведны шацунак і адпаведную памяць. Гэта 100%. Але дапамажы зразумець, чым параўноўваў віцэ-міністр гэта. Віцэ-міністр параўноўваў ён назваў гэта жаўнежы незломні, так, жаўнежы выкленчы, ёсць яшчэ такое паняцце. Дарэчы, тут ужо і заходзіць крыху і польска-беларускі спор, так, бо трэба памятаць, што нам таксама трэба памятаць, палякам таксама трэба памятаць, што сярод гэтых жаўнежы незломных, жаўнежы выклентых, якія змагаліся з камуністычнай савецкай уладай, так, якая прыйшла на гэтую зямлю пасля другой сусветнай вайны. Сярод гэтых людзей былі як героі, так і вельмі спорныя персоны. Адной з такіх персонаў, напрыклад, быў Рамуальд Райс, псеўданім Буров, так, які займаўся, будзем шчырымі, этнічнай чысткай. І на Падляшшы ёсць вёскі, якія беларускія вёскі. Гэта былі ўсё этнічныя беларусы, дзе таксама, як рабіла гэта УПА, там таксама проста ўваходзіў атрад у вёску і, прабачце, забівалі проста ўсіх. Пры гэтым польскія нацыяналісты, апраўдваючы гэта ўсё, кажуць пра тое, што гэта былі нейкія там камунізаваныя камуністычныя вёскі. Але, прабачце, сярод забітых былі дзеці, якім было па некалькі месяцаў. Я вельмі сумняюся, так, што гэтыя кількамесячныя дзеці былі камуністамі. Няма ніколі апраўдання такім рэчам. Але што мне не падабаецца, я таксама вельмі вялікі праціўнік таго, каб рэлятывізаваць гэта ўсё і параўноўваць. Бо гэта ўсё нагадвае савецкія словы, а ў вас неграў б'юць. Трэба размаўляць пра гэтыя рэчы асобна і асуджаць гэтыя рэчы асобна, а не казаць, што калі тут рабілася гэта, то мы мелі права рабіць гэта. Не, я разумею, што гэтыя часы, тыя часы, 40-е, 30-е гады, гэта быў неверагодна жахлівы час. Сапраўды, нам вельмі пашанцавала, што мы ў іх не жывем. І ў кантэксце таго, што мы будзем казаць крыху пазней,
нам вельмі варта не дапусціць таго, каб мы апынуліся ў такіх жа самых часах, падобных на тыя страшэнныя 90 ці 80 гадоў таму. Украінская паўстанчая армія рабіла этнічныя чысткі, займалася, як кажа польская дзяржава. Я не эксперт па генацыду, таму я не берусь ацэньваць, ці гэта быў генацыд ці не. Я проста сцвярджаю факт, што польская дзяржава лічыць гэта генацыдам. Вось. У той жа час армія краёвая таксама рабіла дрэнныя рэчы. Вось таксама была і акцыя Вісла, вось таксама былі і этнічныя чысткі з другога боку. Вось. Польскія гісторыкі, шматлікія, дарэчы, вось тут я цытую гісторыкаў, гэта я не буду тут указваць менавіта там свайго нейкага там меркавання, я апіраюся на экспертаў, людзей, якія займаюцца гэтай праблемай глыбока, так, што карані гэтага трэба шукаць у тым, як была сканструаваная другая Рэч Паспалітая, якая, ну, прабачце сабе, таксама сцвярджаць факт, яна не была дзяржавай прыязнай для нацыянальных меншасцяў. Вось тут трэба памятаць і пра Бярозу Картускую. Вось мы распавядалі, дарэчы, у адным з нашых выпускаў пра лёс Браніслава Тарашкевіча, вось які таксама стаўся ахвярай вось гэтай сістэмы, якая была створана. Рэжым санацыі, ён быў далёка не каляровы, вось, і трэба разумець, што для народаў, якія жылі ў гэтым усходнім пасе зямель, якія ўваходзілі ў склад другой Рэчы Паспалітай, напрыклад, асоба Пілсудская з'яўляецца далёка неадназначнай. Вось дастаткова, напрыклад, паразмаўляць з літоўцамі, напрыклад. Вось. Але слухайце, але гэта было 80 гадоў таму, і цяпер важна неяк знайсці нейкі кансэнсус. Ось. І тут, на маю думку, конечно, было б вельмі крута, калі б палітыкі не выкарыстоўвалі тэму ў палітычных цэлях, палітычных мэтах. Бо перадусім пра гэта павінны празмаўляць, па-першае, спецыялісты. Вось, дарэчы, у Польшчы ёсць ІПН, так, шэфам якога быў Карэль Наўроцкі данядаўна. Ва ўкраіне ёсць таксама адпаведнік гэтага інстытуту. Вось вельмі было б крута, калі б была нейкая мілітарычная, без эмоцый, лепш за ўсё, размова пра тое, што адбылося тады, каб гэтую праблему неяк прарабіць, прапрацаваць, так, нарэшце ушанаваць ахвяры ось тых страшэнных падзей і прынамсі спрабаваць знайсці нейкі шлях да нейкага паяднання і кансэнсусу. Вось чаму гэта забалела польскі бок і польскае грамадства, вось я паўтаруся яшчэ раз, я добра разумею. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ў універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Ідзем да слова палітыку. Гэтае слово Шэптыцкага сталі нагодай для таго, каб на яго напалі праз яго этнічнае паходжанне. І зрабіў гэта ў тым ліку Шаміслаў Чарнак. У чым там справа? Так, дадам на пачатку троху кантэксту. Анджэй Шэптыцкі, ён этнічна, этнічнае паходжанне мае змяшанае. Польска-украінская. Вось. Ягоная сям'я паходзіць з Украіны. Ягоны дзед, здаецца, быў грэка-каталіцкім, то бок уніяцкім біскупам горада Станіславов. У дадзены момант ён называецца Івана-Франкоўск. Вось. Таксама брат ягонага дзеда, Станіслав Шэптыцкі, ён быў героем другой Рэчы Паспалітай. Вось. Ён быў камандорам, здаецца, легіёнаў польскіх. Гэта была такая баявая арганізацыя таксама ў складзе войска польскага. І ён, дарэчы, двойчы быў узнагароджаны ў другой Рэчы Паспалітай найвышэйшай адзнакай ваеннай, ордэнам віртуці мілітарій. Вось, то бок гэта, сапраўды вялікая персона ў гісторыі. Вось, Анджэй Шэптыцкі, нягледзячы на тое, што ў яго змяшанае паходжанне, але, прабачце,
у вялікай колькасці сем'яў, вось якія паходзяць, напрыклад, нават з тэрыторыі сучаснай усходняй Польшчы, таксама змешанае паходжанне. Калі пакапацца на 2, 3, 4, 5 пакаленняў назад, то мы пабачым, што там 100% этнічных палякаў не так шмат. Але прабачце, была першая Рэч Паспалітая, была другая Рэч Паспалітая. Чаму? Таму я ўвогуле не разумею, як тут можна спадзявацца нейкай, прабачце за гэты выраз, расавай чыстаты. Вось, чысціні, так? Дык вось, і пры гэтым Анджэй Шэптыцкі, ён ад народжання польскі грамадзянін. Ён не нейкі там натуралізаваны грамадзянін, вось, якога там у дадзены момант некаторыя нацыяналісты ўжо пачынаюць называць не грамадзянінам Польшчы, а я ўжо бачу такі выраз у інтэрнэце, а іншаземец з доводам. Вось, гэта мне ўжо вельмі падабаецца. То бок чарговым крокам, здаецца, будзе ўжо проста довод у іншым колеры, напрыклад, альбо апаска на прадплечье. Вось, да карацей, Przemysław Czarnek падчас выступу ён быў недзе на поўдні Польшчы, так, бо там былі гураля вось на гэтай зале, калі я глядзеў. То ён вось падкрэсліў вельмі моцна, што вось Анджэй Шэптыцкі, украінец, вось так нас абражае, так? І пасля дадаў пад улюлюканне натоўпу, што так, ніякіх украінцаў ва ўрадзе, ён дадаў, што калі мы вернемся да ўлады, то мы будзем кантраляваць, чтоб ніякіх украінцаў не было ў польскім урадзе. Вось, і тут вось пачалася ўжо, скажем так, хваля, якая ўжо шакавала проста, ну, і вялікую частку самых палякаў, прабачце. Слухай, я шчыра сяджу ў шоку, бо не ведаю, гэта ўсё нагадвае вельмі непрыемныя рэчы, і ведаеш, заўсёды думаў, цікава, як вось адбываліся такія страшныя трансфармацыі. Ну, зноў-такі, я не хачу как бы катастрафізировать, не хачу казаць, што там вось ідуць там зусім карычневыя і ўсё такое. Проста заўсёды, ведаеш, чытаеш падручнік гісторыі, думаеш, блін, як людзі вырашылі, што вось такія відавочна дрэнныя рэчы — гэта добра. А потым такой сядзіш, слухаеш гэтых палітыкаў і думаеш, вось я. Вось чаму, так. Да, і вось як гэта адбылося. Слухай, там яшчэ выступаў Януш Кавальскі, дэпутат. Зараз, я так разумею, ён беспартыйны, але гэта экс-піс. Але вельмі хоча быць партыйным. Вельмі хоча быць партыйным. Так. І ён таксама выступаў за тое, што трэба ўсіх праверыць, трэба правяраць адміністрацыйны апарат. Ён нават прыводзіў нейкую гісторыю, што яму быццам бы адказвала працаўніца, можа, Барбары Навацкай ці нейкай іншай міністаркі, на нейкі яго ліст, і ліст быў падпісаны толькі іменем без прозвішча, і ён па лісту зразумеў, што там было так напісана, што быццам бы гэта напісала не полька, быццам бы такая дрэнная польская мова была, што ён усё зразумеў. І вось гэта для яго нагода праверыць, давайце мы тут, адны украінцы захопліваюць адміністрацыйны дзяржапарат. Слухай, у мяне пытанне, ці сапраўды яны вось такіх, ну, можна сказаць, людажэрных поглядаў, ці гэта, ну, вось такая цынічная, палітычны, як это, разрух, разлічэнне, неправільнае слова нейкае. Ці проста гэта ўсё выкалькулявана, і яны вось набіраюць свае палітычныя балы? Ну, па-першае, я пракаментую тое, што сказаў Януш Кавальскі. Так, ён выступаючы ў Сейме, вось сказаў, вось тое, што ты ўжо распавёў, так, пра тое, вось гэтую гісторыю, пра тое, што вось як украінцы захапілі ўжо проста ў нас увесь урад, можна сказаць. Ён таксама пісаў гэта і ў соцсетках, і вось што ён тут будзе цяпер у нас займацца этнічнымі, скажем так, праверкамі. Вось, скажем так, можам, в прынцыпе, інструменты дзеля гэтых праверак Януш Кавальскі можа пашукаць у адным з музеяў памяці ахвяраў нацызму, напрыклад, вось інструменты да таго, як мераць чэрапы, напрыклад, дліну носа ці расстаўленне вачэй. Вось, але Януш Кавальскі дазволіў ўжо сабе неверагодна далёкія крокі, вось, скажем так, у сваіх прапановах. Увогуле, гэты персанаж, Януш Кавальскі, гэта адзін з тых прыкладаў неверагодна цынічнейшых палітыкаў. Вось, Януш Кавальскі, можаце пашукаць у інтэрнэце, паўно фатаграфій улёткі Януша Кавальскага, кандыдата кааліцыі грамадзянскай.
у дэпутаты польскага Сейму. Гэта было крыху больш за 10 гадоў таму. А цяпер жа ён, скажем так, апрануўся ў карычневае, вось, і выступае з такімі прапановамі з трыбуны польскага парламенту. Што крыецца за ягонымі словамі? Ну, па-першае, у Януша Кавальскага ёсць праблемы. Вось, не дарма ён апынуўся па-за межамі партыі «Права і справядлівасці». Ён нібыта сам з яе выйшаў, так, але гаворка ідзе пра тое, што вакол яго пачалі так згушчацца чорныя воблачкі. Злыя языкі, як заўсёды, вось, з асяроддзя журналістаў дакапаліся, што ў Януша Кавальскага ёсць пэўныя вельмі дзіўныя сувязі, нібыта ёсць пэўныя вельмі дзіўныя сувязі з рознымі вельмі дзіўнымі і падазронымі асобамі, якія звязаныя з рынкам крыптавалют. Вось, маючы на ўвазе цяпер, якія ідэі абвяшчае і нясе ў масы Януш Кавальскі, у мяне ёсць вялікія пытанні, ці гэтыя крыптавалютныя людзі, вось, падазроныя, не маюць нейкіх каранёў на ўсходзе. Вось, бо ўсё вельмі дзіўна так складваецца вось у такую мазаіку, якая вельмі тыповая для вельмі розных вось такіх папулістычных палітыкаў у Еўропе, якіх краіна, назва якой пачынаецца на літару «Р», актыўна выкарыстоўвае ў дадзены момант дзеля таго, каб несці смуту у Еўрапейскім саюзе і ўвогуле разбіваць Еўрапейскі саюз і прыводзіць да нестабільнасці ў канкрэтных краінах, так, членах гэтага саюза. Навошта такая рыторыка пра Przemysławu Czarnku? Зразумела, Януш Кавальскі шукае сабе новую партыю, а Czarnek? Януш Кавальскі, я упэўнены амаль, што ён вельмі хоча патрапіць у выбарчы спіс Гжэгаджа Браўна, вось, і стацца так званай едынкай. Вось, едынка — гэта вось чалавек, які, бо ведаеце, Польшча падзелена, вось крыху кантэксту таксама. Польшча ў парламенцкіх выбарах падзеленая на акругі. Вось, у кожнай акрузе партыя мае выставіць свой спіс. Вось, звычайна, у вялікіх партыях гэты спіс складаецца з 40 прозвішчаў. Гэта вось максімальная колькасць. І ёсць так званыя месцы бюронца. Вось, то бок месцы, дзе амаль што калі ты кандыдуеш ад даволі буйной партыі, то у цябе амаль што гарантыя таго, што ты патрапіш у Сейм. І, канечне, бо ведаеце, як людзі галасуюць. Калі мы галасуем, ось, калі я іду галасаваць на парламенцкіх выбарах, я стаўлю крыжык, ось, каля аднаго з прозвішчаў у спісе той партыі, якую я падтрымліваю. Вось, я як чалавек, які, скажем так, сочыць за палітыкай увесь час, я ведаю, якія людзі там у гэтых спісах, і я ведаю, за каго канкрэтна я хачу прагаласаваць, і гэта часта далёка не першае месца. Вось. Але так званы звычайны Кавальскі, przeciętny Кавальскі, вось, людзі, якія... Не Януш, вось, не Януш. Чалавек, які вось на цодзень, так, штодзённа, ну, не асабліва сочыць за палітыкай, але вось надышлі выбары, і гэты чалавек вырашыў все-таки споўніць свой грамадзянскі абавязак, вось, і прыйшоў галасаваць. То вельмі часта гэты людзі проста ставяць крыжык для першага прозвішча, першае прозвішча ў спісе. Вось, і гэта называецца едынка. Вось, чалавек, які становіцца тварам гэтага спісу. Дык вось, Януш Кавальскі, хутчэй за ўсё, хоча патрапіць у партыю Гжэгаджа Браўна і стацца дэпутатам ад ягонай партыі. Пры гэтым цікавы шлях, так, ад кандыдата грамадзянскай кааліцыі да, напрыклад, кандыдата Гжэгаджа Браўна. Вось, ад сумы да турмы, скажам так, вось. Хістае чалавека то ў адзін бок, то ў другі. Так, вяртаючыся да Чарніка, чаму ўвогуле вось ён гэта кажа? Увогуле, па апошнім часам, вось, калі мы, вось, напрыклад, узгадаем наш мінулы выпуск, так, дзе мы казалі пра ідэі Славаміра Мэнсона, то ў мяне такое адчуванне, што ідзе так званае, як кажуць па-польску, ліцытаванне, так, то бок гэта падбіянне стаўкі. Вось, правыя палітыкі, вось, з гэтых розных правых партый, якіх ужо даволі шмат, вось, скажем так, змагаючыся за галасы правага электарату, пачынаюць ужо проста падбіваць стаўкі. Вось, усё вышэй і вышэй. І тэстуюць тыя ці іншыя ідэі. Вось. Przemysław Czarnek в такой прамове, ён не сказаў яе, скажем так,
спантанна. Гэта дакладна было падрыхтавана. Вось, бо я глядзеў гэтую прамову, яна даволі кароткая, там пара хвілін даслоўна. Вось, але ён вельмі моцна акцэнтаваў націск на слова украінец, Украіна, гэтак далей. Такім чынам палітыкі тэстуюць новыя ідэі, якія могуць прынесці ім дадатковыя галасы у электаральнай кампаніі. Так, гэта вельмі цынічна. Гэта вельмі цынічна і насамрэч ужо даволі нават небяспечна. Але так палітыкі робяць. Дарэчы, грамадзянская кааліцыя апошнія пару гадоў таксама гуляецца рознымі такімі рэчамі, мы гэта дакладна таксама бачым. Окей, то бок зразумела што ты кажаш, што гэта такая барацьба за правы электарат. Але слухай, частцы людзей гэта можа падавацца, ведаеш, то бок нехта ўжо адкрыта піша, што гэта проста фашызм. Ці можна гэта так называць, на тваю думку? Ну, агулам, калі мы цяпер падсумуем гэтыя прапановы, якія прапануюць Przemysław Czarnek, Януш Ковальскі і іншыя таксама палітыкі, якія падхапілі ўсе гэтыя ідэі, то так, сярод рэакцыі саміх палякаў у інтэрнэце, пры гэтым і каментатараў, і нават кансерватыўных каментатараў ўжо можна бачыць галасы таго, што што ж вы робіце, бо гэта ўжо ідзе занадта далёка. І насамрэч, калі мы уявім сабе, як кажуць палітыкі канфедэрацыі, ідэальны сусвет гэтых правых палітыкаў, дзе яны нарэшце змогуць увесці ў жыццё гэтыя ідэі, так? І што ж мы ў выніку атрымаем? Каго лічыць 100% палякам? Напрыклад, калі чалавек паходзіць, напрыклад, з тэрыторыі Сувальшчызны, напрыклад, ці Падляша. Гэта тэрыторыі, дзе было гэтае сутыкненне этнасаў, так? Беларускі этнас, польскі этнас, літувецкі этнас, так? Там усё перамешана. Я на сваім уласным прыкладзе бачу, так? Бо мне проста перамешана ўсё. Такі нашчадак першай рэчы паспалітай, сапраўдна. Так? Каго мы будзем лічыць у такім выпадку палякам? Колькі адсоткаў польскай крові трэба мець? Ці дастаткова будзе мець аднаго з бацькоў, напрыклад? Ці можа трэба, як гэта было у Трэцім рэйху, да 1780 нейкага года, напрыклад, правяраць усю сваю радаслоўную? Тут проста сапраўды у памяці ўсплываюць вельмі непрыемныя факты 90 гадоўнай даўніны, напрыклад, расавыя законы нюрнбергскія, якія былі прынятыя у нацысцкай Германіі. Там людзі так мусілі падаваць такую ілюстрацыю, скажем так, праводзіць. Людзі апісвалі ўсю сваю радаслоўную на, я не помню дакладна колькі, але каля 6 пакаленняў назад. І акрамя ж таго, у дадзены момант мова ідзе пра украінцаў, так? Але ад украінцаў вельмі хутка перайдзе, напрыклад, да габрэяў, немцы яшчэ. І, дарэчы, вяртаючыся да немцаў, вельмі цікава, рэпаставаў гэта ўсё сярод палітыкаў урадавай кааліцыі, найбольш гучна Владзімір Чарнасты, які з'яўляецца маршалам Сейма, які з трыбуны таксама казаў, што ён не дапусціць увогуле такіх рэчаў, так? Яму таксама да яго далучыўся Дональд Туск, які скіраваў сваю прамову да палітыкаў правага боку. Паглядзіце, даражэнькія, колькі сярод вас людзей з нямецкімі прозвішчамі? Далёка шукаць не трэба. Напрыклад, Славамір Мэнсон, Гжэгаш Браўн. Прыкладаў сапраўды неверагодна вялікая колькасць. Ды куды ж мы з гэтым усім прыйдзем? А калі нехта думае, што гаворка толькі пра украінцаў, не. Такія рэчы ніколі не спыняюцца на адной рэчы. Калі яны прыйшлі за украінцамі і вы прамаўчыце, пасля яны прыйдуць за габрэямі і вы прамаўчыце, пасля яны прыйдуць за немцамі, вы будзеце маўчаць. А калі прыйдуць за вамі, будзе ўжо занадта позна. Да чаго гэта ўсё можа рэальна прывесці, на тваю думку? Гуляцца з такімі рэчамі вельмі небяспечна, бо такія рэчы трапляюць на вельмі падатны грунт, бо я не кажу, што палякі, прасці господі, фашысты. Абсалютна не. Вы паглядзіце на каментары ў інтэрнэце. Сярод палякаў таксама ёсць шок і пераражэнне такімі рознымі прапановамі. Так, але ў кожным народзе заўсёды ёсць пэўная група людзей, якая
заражана, так, вось, нейкай такой бацылай, так. І вось гэтая бацыла вельмі часта проста у спячым стане, так, яна неактыўная. Вось, але вось палітыкі прыводзяць да таго, што гэтыя людзі пачынаюць адчуваць, што так ужо казаць можна, так. І гэтыя ідэі пачынаюць жыць сваім жыццём, пачынаюць каласіцца сярод іх, і ў нейкі момант гэта можа выйсці з-пад кантролю. Вось так гэта здарылася 90 гадоў таму. Чаму я ўсё жыццё лічу, вось ведаеце, людзі, якія шмат хто з людзей лічаць гісторыю неважнай навукай. Не, яна вельмі важная. Вельмі важная чаму? Бо яна нам паказвае памылкі нашых продкаў. Вось што да чаго іхнія памылкі ўласныя прывялі, так? І гэта ведаць вельмі важна. Людзі робяцца разумнымі, вучачыся на ўласных памылках. Вось, і гэта трэба разумець, бо ў нейкі момант можна прачнуцца ў краіне, вось, дзе ты ўжо не маеш ніякіх правоў, вось, і абавязаны хадзіць у аднатыпнай уніформе з павязкай на руцэ і хайлаваць свайму лідару. Тваё яшчэ адчуванне, твая ацэнка. Ці можа гэтым скарыстацца Расія? Ці можа гэта ўжо гэтым карыстаецца Расія? Яна 100% ўжо гэтым карыстаецца. Вось, сярод вось гэтай ўсёй гістэрыі, якая ў інтэрнэце, вельмі выразна бачна ўдзел ботаў. Вось, цяжка сказаць, каму дакладна належаць гэтыя боты, бо ботафермамі карыстаюцца абсалютна розныя палітычныя кругі. Гэта таксама трэба прызнаваць. Усе бакі палітычнай сцэны карыстаюцца ботафермамі. Вось, калі я глядзеў на тое, што адбывалася вось у каментарах, вось, то вельмі было шмат розных карыстальнікаў, якія ці то толькі што зарэгістраваныя, ці то, напрыклад, рэгістрацыя адбылася ў лютым 22 года. Вось, ці, напрыклад, калі пераглядаеш, то спачатку карыстальнік посціў нейкія пасты супраць вакцын у пандэмію, пасля пераключыўся на тое, што Расія-матушка вызваляе Еўропу, прасціце мяне за гэты выраз. Вось, ці, напрыклад, вось у дадзены момант актыўна ўдзельнічае у антыімігранцкай, антыукраінскай гістэрыі. Для Расіі гэта вельмі карысна, вось, бо нестабільнасць вось тут, у нашым рэгіёне, для яе гэта проста мёд на душу. Вось, у гэтым споры, у гэтым вось канфлікце трэба памятаць, што так ці інакш, нават нягледзячы на невырашаныя, непрапрацаваныя гістарычныя праблемы, вораг ён адзін, і ён застаецца супольным. Вось, і гэта галоўнае, бо у той момант, калі, не дай Божа, пад Варшавай будуць стаяць расійскія танкі, яно ўжо будзе занадта позна. Тады дакладна будзе трэба забываць усе гістарычныя праблемы і ўжо змагацца разам супраць і абараняць сваю краіну. Мне вельмі спадабалася прапанова аднаго з нашых гледачоў. Вось не ведаюць, ён нас будзе глядзець гэты выпуск, ён паляк, дарэчы. І ён у сваіх соцсетках напісаў вось такое, што крута было б, напрыклад, вось выкарыстоўваць у гэтым гістарычным споры soft power, так, і не адразу кідацца ў скрайнасці, напрыклад, так, вось там, што ўжо нават вось аўтобусы не перадаюць у Вінніцу, так. Вось, дарэчы, здаецца, сабралі неабходную суму у нейкія там зборы, так, сабралі. Вось, але ён выступіў з такой прапановай, што вось было б крута зрабіць нешта такое, як зрабілі габрэі пасля другой сусветнай вайны. Вось гэты праведнік сярод народаў свету, так? Бо ёсць велізарнейшая колькасць украінцаў, вось, якія падчас гэтага генацыду, гэтай разні дапамагалі палякаў, ратавалі палякаў. Вось. І амаль што ўсе гэтыя людзі ўжо даўно не жывуць. Вядома, гэта было больш за 80 гадоў таму. Ну, ці нават усе ўжо, здаецца, так? Бо на той момант гэта былі дарослыя асобы. Але было б файна зрабіць вось нейкую ўзнагароду, вось такое вось ганаровае званне, вось як гэта праведнік, так? Украінцы, якія ратавалі палякаў. І, магчыма, у перспектыве, напрыклад, вось такія дзеянні і дзеянні падобныя на гэта прывялі б да таго, што свядомасць маштабу той разні, якая была 82 гады таму, пашыралася б. Вось. І гэта было б крута. І, магчыма, таксама гэта дапамагло б у нейкім узаемаразуменні. Так? Ну і, канешне ж,
тыя вось эксгумацыі, якія вельмі павольна, але ўсё ж такі ідуць, яны павінны проста быць праведзеныя, зробленыя, павінны быць адпаведныя помнікі, адпаведныя могілкі. Вось ўсё гэта павінна выглядаць адпаведным проста чынам. Вось па-хрысціянску, скажем так. Вось і магчыма, у нейкай перспектыве з цягам часу вось некалі гэта дазволіць прыйсці да нейкага паразумення. Згодна. Мне таксама вельмі падабаецца вось гісторыя пра герояў, пра людзей, якія ратавалі, пра украінцаў, якія ратавалі палякаў, бо мне таксама падаецца, што гэта вельмі класны крок, які дапаможа неяк у вось пазітыўны бок гэта ўсё перавярнуць. Калі ласка, я вось яшчэ адна рэмарачка. Вось у мяне тут стаіць вось гэта кніжка з відокім на польска, так? Вось падпісаная Вітальдам Юрашам. І вось адна з аўтарак гэтай кніжкі, польская журналістка Рігамонті, ось яна вельмі шмат часу праводзіць ва ўкраіне, займаецца тэматыкай, дарэчы, вось валынскай разні. І калі я быў вось на сустрэчы у Онасе, калі яны там вось выступалі, размаўлялі, была магчымасць задаць ім пытанне, яна вось распавядала менавіта вось пра такія выпадкі, як яна там вось што там гады таму размаўляла там з нейкімі бабулямі, якім ужо там па 90 гадоў, так, якія дапамагалі шукаць, напрыклад, тыя магілы масавыя, так, дзе ляжаць целы вось забітых польскіх сем'яў, так. І такіх прыкладаў яна ведае вельмі шмат. І вось ад такіх рэчаў, на такіх рэчах можна збудаваць вельмі файны фундамент. Вельмі файны, моцны, трывалы фундамент для нейкага такога міжнацыянальнага паразумення ў будучыні. Бо вось на самом канцы ўжо гэтай тэмы хочацца мне дадаць, што я вельмі не хацеў бы, каб некалі ў перспектыве наш вось гэты рэгіён канчаткова пераўтварыўся ў новыя Балканы. Вось. Вельмі гэтага не хочацца. Пераходзім да наступнай тэмы. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дай 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELK у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELK можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні в універсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Прэзідэнт Наўроцкі наклаў чарговае вета і стаў рэкардсменам, прэзідэнтам-лідарам па колькасці ветаў. Давай пра гэта распавядзем. Так, тут у мяне проста вось павінна быць такая дудзелка, так, каб адзначыць вось дасягне ачыўку. Вось, вельмі добрае слова. Ачыўка спадара прэзідэнта Карля Наўроцкага. Так, сябры, на гэтым тыдні спадар-прэзідэнт не падпісаў некалькі чарговых законаў. І такім чынам на лічніку ягоных ветаў была ўжо лічба 36. І вось у гэты момант Карэль Наўроцкі пабіў гістарычны рэкорд. Цягам 10 месяцаў сваёй прэзідэнтуры спадар-прэзідэнт Польшчы завітаваў 36 законапраекта. Папярэдні рэкорд належаў да Александра Кваснеўскага, які завітаваў законапраектаў 35. Адзінае, што зрабіў ён гэта цягам 10 не месяцаў, толькі гадоў свайго прэзідэнцтва. Вось, тэмпа, ну, сапраўды, пагадзіцеся, неверагодна. Я вось пакуль ты казаў, пракручваў у галаве, думаў, блин, гэта ж крыху больш за год, а потом згадаў, што ты ж уходзіш у паўнамоцтвы не адразу пасля выбараў. Таму, да, 10 месяцаў. Слухай. Так, ну... так, 12 месяцаў будзе ў жніўні, вось, амаль што праз 2 месяца. Вось таму, так, тэмп проста неверагодны, і мы не маглі прайсці міма, бо гэта ўсё ж такі, ну, сапраўды гістарычная падзея. Бо калі гэты тэмп захаваецца, вось, то і, напрыклад, спадар-прэзідэнт будзе, напрыклад, прэзідэнтам 10 гадоў, і супраць яго заўсёды будзе ўрад Дональда Туска, то мы смела пабачым, я думаю, што 500. Вось. Я думаю, што на гадавіну сваёй прэзідэнтуры пры такім вось тэмпе Карэль Наўроцкі можа зрабіць тот самы палціннічак, вось пра які мы размаўлялі там ужо пару разоў у нашым падкасці. Я хацеў згадаць, у цябе быў прагноз быццам бы 50 до канца года? Можа быць, хутчэй. Засталося паўгады, і такімі тэмпамі
Дакладна паб'е. Так, можа быць хутчэй. Вось гэтыя 50. Ну, паглядзім, час пакажа. Але што ты думаеш, вось такое быццам бы ўжо зараз падаецца как-то прыспешэнне паскарэння твайго прагнозу. Пра што гэта сведчыць? Ну, гэта сведчыць пра тое, што Караль Наўроцкі гуляецца ў своеасаблівую гульню, якую я б назваў такі прэзідэнт-шэрыф. Вось. Так, такі, як гэта сказаць, стражнік Тэксасу, вось, тэхаскі рэйнджэр. Гэта неверагодна моцна падабаецца праваму электарату, так, бо Караль Наўроцкі стае ў контры да ўраду злога Дональда Туска, так, вось, які па думках вось гэтага правага электарату мяшае, перашкаджае Польшчы жыць, развівацца і працаваць. Ну, вось, і тут вось Караль Наўроцкі як такі вось сапраўды стражнік, гарант, вось, добрае слова, дарэчы, гарант, сапраўдны гарант Канстытуцыі, а не гэты там Анджэй Дуда, які, дарэчы, вось у апошнім рэйтынгу найлепшых прэзідэнтаў у гісторыі Польшчы сярод палякаў атрымаў 2,4 адсотка і, скажем так, па ацэнках быў ніжэйшы за Леха Валенсу. Вось, што, скажем так, вельмі шмат чаго кажа, сапраўды, нам у дадзены момант. Віцэ-прэм'ер Польшчы і міністр замежных спраў Радасаў Сікорскі жартуе, што незразумела называць Караля Наўроцкага ветаматам ці ветамэнам. І як бы жарты, гэта ўсё зразумела, класна, рэкорды, мы тут делаем стаўкі, ці будзе там 50, ці 100, ці 500 ветаў, але слухай, ці не можа вось такое суперскарасное накладанне вета нашкодзіць, пашкодзіць і перашкодзіць самому Каралю Наўроцкаму? Лаканічна адказ гучыць так, можа. Вось, бо, ведаеш, сапраўды гэта вельмі моцна падабаецца вось праваму электарату, так? Але трэба памятаць заўсёды, што ў прэзідэнцкіх выбарах гаворка ідзе не толькі пра правы электарат. Вось, нагадаю нашым сябрам тое, што мы распавядалі год таму, вось, што трэба загарнуць цэнтр таксама. Ну, вось, без гэтага, напрыклад, прэзідэнцкіх выбараў ніколі не выйграеш. Вось, і прэзідэнт, які увесь час, скажем так, націскае ўсімі сіламі педаль тормозу, ну, у нейкі момант можа, па-перша, знудзіцца. Ось, дарэчы, ёсць ужо такія галасы сярод польскіх палітычных каментатараў, што гаспадар Караль Наўроцкі, нягледзячы на тое, што ён неверагодна папулярны сярод правага электарату, так, і сапраўды робіцца ўсё больш і больш яркай персонай, вось, сярод правых палітыкаў, і у яго неверагодна моцная заяўка на тое, каб стацца сапраўдным лідарам правых, калі, напрыклад, Ярослаў Качынскі захоча сысці на пенсію. Так, то адначасова з гэтым сярод палітолагаў ёсць такое меркаванне, што ён пачынае паволі зужывацца. Так, вось, то бок, што вось гэты ягоны стыль прэзідэнтуры пачынае людзям нудзіцца, вось, ужо, бо гэта сапраўды такі не зусім канструктыўны падыход. Але адначасова з гэтым я ад сябе пазначу, што Караль Наўроцкі, вось, яго сапраўды вельмі добра навучылі, у яго добрая каманда. Кожнае сваё вета ён тлумачыць у відэавыступе. Гэта такое, скажем так, эсэ, вось, з ягонага боку, дзе ён, што вельмі важна, вельмі спакойна, разважліва, як сапраўдны, як кажуць па-польску, муж стану, тлумачыць палякам, чаму ён прыняў такое ці іншае рашэнне. І гэта да шматлікіх людзей вельмі добра трапляе. Пры гэтым другі бок, на жаль, умее гэта рабіць крыху горш, усё ж такі. Ну, я заўсёды падкрэсліваў, што вось гэты бок цэнтраліберальны, ось, скажем так, ён у палітычны маркетинг умее крыху менш, вось, аніжэлі бок правы. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. Тады да наступнай тэмы, бо яна такая, як бы палітычная, вясёлая, крыху сумная.
Я нават паспеў напісаць такі сумны экзістэнцыйны пост у наш чацік са спонсарамі і спонсаркамі. Дарэчы, Да. станавіцеся, Вось. падтрымліваць нас на сталай аснове, і можаце папасць у гэты чат, дзе будуць больш рэгулярныя нашы разважанні, чым нашы падкасты. Раз на тыдзень там перыядычна мы закідваем нейкія навіны ці мемы смешныя ці нешта, што нас кранула. І вось маё пытанне. Па-першае, што адбылося? Кааліцыя абыватэльская як бы абвесціла сваю кандыдатку на прэзідэнтку Кракава, але зрабіла гэта дрэнна. Кірыл, перадаю табе слова. Што там здарылася? Скажу шчыра, што я як чалавек, які вучыўся на палітычны маркетынг, вось калі я паглядзеў вось гэтае ўсё абвяшчэнне ўрачыстае, то я сядзеў вось так проста. Вось як тая статуя грэчаская. Бо я не верыў сваім вачам, сапраўды. Але, сябры, што адбылося? Так, мы вырашылі дадаць гэтую тэму сёння, бо яна, скажам так, з'яўляецца важным узупэўненнем, так, важным дадаткам да нашага выпуску тыдзень таму. Ось, бо фактычна у нядзелю, калі наш выпуск выйшаў, але мы здымалі яго крыху раней усё ж такі, грамадзянская кааліцыя абвесціла, хто ж будзе... Выйшаў выпуск. Нават перад тым, так, што як выйшаў выпуск, грамадзянская кааліцыя абвесціла, хто ж будзе змагацца з яе боку за пасаду прэзідэнта горада Кракава. І гэта будзе Моніка Пёнткоўска. Ось, гэта сенатарка грамадзянскай кааліцыі ад Кракава. Ось. І ўсё б нічога, скажам так. Можна там, скажам так, спрачацца пра тое, ці гэта добрая кандыдатура, ці гэта недобрая кандыдатура. Мы яшчэ вернемся да выбараў Кракава, прэзідэнта Кракава, дзе пагутарым пра розных кандыдатаў, але гэта будзе ўжо бліжэй да самых выбараў. Вось, у дадзены момант гэта яшчэ асабліва не мае сэнсу. Але ўсё б нічога, калі б не адно але. Вось, яны абвесцілі кандыдатку на прэзідэнта Кракава, стоячы на газоне у цэнтры Варшавы, пад канцылярыяй прэзэса Рады міністраў. І выглядала гэта, па шчырасці, крыху так дзіўна, як бы вось гэтая злая варшавка, вось, жарты жартамі, але ўсё ж такі дыктавала Кракаў, вось хто павінен стацца новым мэрам горада. І шчыра, гэта было ўспрынята так вельмі дрэнна, вось вельмі кепска. Гэта можна назваць ці то фальстартам, ці дыверсіяй. Але хутчэй за ўсё гэта не дыверсія, бо там стаяў Дональд Туск і Уладзіслаў Касіньяк-Камыш, вось, то бок два лідары двух партый. Але ўсё ж такі гэта вельмі дрэнны крок. І гэта дрэнны старт вось кампаніі гэтай кандыдаткі. І дакладна будзе ўзгадвацца яе супернікамі на гэтых выбарах шмат разоў. Слухай, перад тым, як мы зададзімся самым важным пытаннем, як так здарылася і чаму, давай пра дэталь. Вось ты сказаў, што там быў Уладзіслаў Касіньяк-Камыш, і гэта агульная кандыдатка, я так разумею, ад кааліцыі, ад ПСЛ. А як так сталася? Дакладна, гэта агульная кандыдатка. Вось, дарэчы, тут можна ўжо пачынаць шукаць нейкія, скажам так, другое дно, ці гэта не з'яўляецца нейкім там фундаментам пад наступны, напрыклад, супольны выбарчы спіс грамадзянскай кааліцыі і ПСЛ-у. Ось, гэта добрае пытанне, дарэчы, мы яшчэ вернемся да яго недзе там у наступных выпусках. Вось, але фактычна так, гэта супольная кандыдатка гэтых двух партый. Сталася так таму, што, па-першае, польскае стаўніцтва Людова, ПСЛ, гэта партыя, прынамсі, карані мае сялянскія. Вось, яна мае вельмі добрыя структуры па ўсёй краіне, але перадусім у малых гарадах і вёсках. Вось, гэта не партыя электарату великамейскага, вось, як кажуць па-польску. Так таму, скажам так, выстаўленне ўласнага кандыдата было б для іх не асабліва карысным, бо, па-першае, ён бы, хутчэй за ўсё, не здабыў бы там нават нейкай
выразнай колькасці галасоў. Гэта па-першае, па-другое, гэта таксама і дадатковыя выдаткі, якія, ну, скажем так, не патрэбна, і лепш гэтай партыі захаваць гэтыя грошы вось на наступную выбарчую кампанію ў Сейм. Вось там яны ім дакладна спатрэбяцца. Вось таму з майго пункту гледжання гэты крок лагічны. Вось стасункі паміж ПСЛ і грамадзянскай кааліцыяй добрыя, вось, а асабліва паміж лідарамі. Вось, бо Владислав Косіняк-Камыш мае неверагодна добрыя стасункі з Дональдом Тускам. Вось паміж імі ёсць хімія і сінергія. Вось, яны выдатніша адзін аднаго разумеюць, і ім з таго, што кажуць інсайты, вельмі добра у іх вельмі добра выглядае супраца. Вось, таму крок лагічны. Тут нічога дзіўнага з майго пункту гледжання не здарылася. Тады давай вяртацца да дзіўнага. Як так здарылася, што такія дасведчаныя палітыкі, як Дональд Туск, як Касіняк-Камыш, зрабілі такую памылку і прадставілі кандыдатку на прэзідэнтку Кракава ў Варшаве? Што за дыверсія? І тут трэба троху вярнуцца да нашага папярэдняга выпуску і тое, што мы казалі ў кантэксце выбараў прэзідэнта Польшчы. Нерэфармавальныя, не вучацца, не слухаюць дарадцаў, не звяртаюць увагі на такія рэчы. Вось, ну, прабач, калі ласка, але адносіны паміж Варшавай і Кракавам, яны такія, скажем так, ну, калі вы, сябры, пажывеце тут ужо дастатковую колькасць часу, то вы дакладна гэта зразумееце. Кракаўскія нашы гледачы гэта дакладна разумеюць, вось я ўпэўнены, бо ўсё ж такі гэта былая сталіца і сённяшняя сталіца. У шматлікіх іншых краінах таксама ёсць такія прыклады, ўжо не буду іх называць у дадзены момант. Але гэта такое нейкае такое ціхае суперніцтва, такая, ведаеш, халодная вайна, такая у вельмі вялікім двукоссю, скажем так, вось паміж двумя гэтымі вялікімі гарадамі. І кракавянам, кракавякам, кракусам дакладна не падабаецца, што вось і гэтыя там з Варшавы абвяшчаюць, хто па іхняму меркаванню павінен стацца ў нас тут прэзідэнткай. Так? Што трэба было зрабіць? Ну, трэба было сесці ў Піндаліна, вось. Гэта ўсяго толькі 2,5 гадзіны па дарозе абмеркаваць нейкія іншыя важныя рэчы, як мы з табой робім падчас нашых паездак у Кракаў. Вось, выкарыстаць гэты час карысна. І абвесціць кандыдатку, напрыклад, стоячы на фоне прыгожага, найпрыгажэйшага мар'яцкага касцёла, ці сукенніц, ці на блантах, да дзе-коль у Кракаве, проста вось куды, прабачце вельмі, куды не плюнь, там заўсёды знойдзеш прыгожае месца для фотачкі і сэлфі. І што самае важнае, кракаўскае месца. І што самае важнае, кракаўскае месца. Купіце па дарозе абважанку, вось, зрабіце здымачкі з абважанкамі, які вы шчаслівыя. Вось, і гэта добра падзейнічала. Не, трэба было зрабіць гэта ў Варшаве. Няма слова. Вось, няма слова. Шчыра, я не ведаю, як гэта каментаваць. Гэта проста такое, ведаеце, вось, хай так. Хай так будзе. Вось такі падыход. І так сойдет. І так сойдет. Вось, ну, ёсць жа беларускі выраз, так, вось, ад хай-тэка да хай-так. Вось, ну, вось, карацей, так. Ну. Слухай, мы з табой раней казалі, што галоўная барацьба, хутчэй за ўсё, будзе паміж кандыдатамі вось грамадзянскай кааліцыі і Лукашам Гібалай, незалежным кандыдатам. Ці гэта значыць ужо, што ўсё, Лукаш Гібала пераможа, і зікатка, няма суперніцы і суперніка? Ну, скажу так, што гэта яшчэ не значыць, што ўсё, але гэта значыць, што верагодней за ўсё. Вось. Агулам так, Лукаш Гібала дакладна глядзіць на гэта з усмешкай і радуецца таму, як сябе поводзяць ягоныя супернікі на надыходзячых выбарах. Ну, вось, на дадзены момант, вось менавіта на сёння, усе зоркі на небе ўкладваюцца ў вось такую фігуру, што можна прачытаць Гібала. Вось. І найвялікшыя шансы менавіта ў яго. Яму будзе, дарэчы, складана, калі ён ўсё ж такі пераможа, бо ўсё ж такі ў яго будзе рада, якая не зусім непрыхільная, скажем так, яму. Вось, і да таго ж праблемы горада нікуды не дзеліся, вось, яны засталіся, і дарэчы, вось, рэкамендую нашым гледачам сённяшнім паглядзець той выпуск, вось, запіс сустрэчы ў Кракаве, мы там так падрабязна, асабліва для людзей з-па-за Кракава, распавялі, прааналізавалі, прабачце, што вось прывяло да гэтых выбараў.
Паглядзім, час пакажа, як будзе ісці прэзідэнцкая кампанія, яна будзе ісці ў спецыфічных умовах, бо гэта будзе разгар сезону водпускаў. Вось паглядзім, што будзе адбывацца. Бліжэй да выбараў мы да гэтай тэмы дакладна вернемся. Вось гэта маё абяцанне таксама нашым кракаўскім гледачам і глядачкам. І яшчэ больш падрабязна распавядзем пра гэта. Але гэта будзе яшчэ праз, як мінімум некалькі тыдняў. Добра. Гэта быў падкаст «Зроблена ў Польшчы». Абмеркавалі ўсё, што хацелі. Заставайцеся з намі. Глядзіце нашы спецвыпускі таксама, глядзіце інтэрв'ю з Таняй, глядзіце нашы рэгулярныя выпускі па серадах і заставайцеся з намі. І як мы і казалі, рыхтуйцеся пакрысе да жнівеньскай сустрэчы. Напрыканцы жніўня нам будзе 2 гады. Таму высвабаждайце свой час вольны. Будзем сустракацца. Дакладна, сябры, калі ласка, працягвайце нас таксама і падтрымліваць. Ось Buy Me Coffee, Patreon, усімі магчымымі спосабамі. Вы нам гэтым вельмі дапаможаце. Заставайцеся з намі і дзякуй, што вы нас глядзіце. Да сустрэчы.